У выставачнай зале 57 карцін. У кожнай з іх дань глыбокай павагі і ўдзячнасці ветэранам і ўдзельнікам Вялікай айчыннай вайны. Дарэчы, менавіта яны і з'яўляюцца аўтарамі палотнаў на выставе. Гэтыя людзі, як ніхто іншы, разумее подзвіг савецкага народа. Таму назва «Мы памятаем» дакладна адлюстроўвае ідэю выставы. Таксама ў экспазіцыі творы вядомых мастакоў, якія пакінулі яркі адбітак у мастацкім летапісе Вялікай айчыннай вайны. Мы хотим донести до молодежи, до тех, кто не знает, что... Ну, конечно же, каждый здравомыслящий человек понимает, что война – это плохо, это зло, это беда, это горе. И они должны как-то, может быть, пропустить через себя немножечко вот это вот торжество победы, торжество мира на земле. На палотнах стильныя і мужныя людзі, яркія вобразныя характарыстыкі персанажаў, насычаная каларыстычная гама і выразныя кампазіцыйныя рашэнні дазваляюць кожнаму чалавеку трапіць у трагічнае мінулае. Но сейчас это память в полотнах, где можно прийти, соприкоснуться и вместе переживать с нашими, так сказать, соплеменниками. Это и утрата, и праздник. У сілу неспрыяльнай эпідабстаноўкі ўрачыстага адкрыцця выставы не было. Аднак кожны жадаючы асобна можа наведаць экспазіцыю ў выставачнай зале на Савецкай да 24 мая. Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».